Вітаю вас! З вами Тетяна Шамбалова. Сёння мы з вами зноў, як казаў знакаміты персонаж, аказаліся напярэдадні грандыёзнага спектаклю пад назвай «Выбары». На гэты раз нам з вами прапануюць змены шыла на мыла. Папярэдні наш дэпутат сельсавету быў нязменны не менш за 3 тэрміны, але мы з вами не бачылі яго не толькі па 4 гады паміж выбарамі, але нават падчас саміх выбараў. Я ўпэўнена, што з новым прызначаным уладамі дэпутатам сітуацыя будзе такой жа. Я, Тетяна Шамбалова, удзельнічаю ў выбарах, каб вярнуць кантроль народа над мясцовымі ўладамі. Каб не бюракраты, а грамадзяне, мы з вами вызначалі прыярытэты мясцовых бюджэтаў і сапраўды вырашалі нашы мясцовыя праблемы. Не бывае дзяржаўных грошаў. Ёсць грошы народныя, нашы з вами падаткі. І гэтыя грошы павінны траціцца на патрэбы людзей. Добрыя дарогі, добраўпарадкаваныя тэрыторыі і двары, чыстую і якасную пітную ваду. Гэта магчыма тады, калі ў мясцовых саветах будуць не вызначаныя зверху, а дэпутаты з народу. Яны павінны кантраляваць, на што ідуць нашы падаткі. Далучайцеся да нашай каманды хрысціянскіх дэмакратаў. Разам мы зможам хутчэй вырашыць праблемы рамонту дарог, добраўпарадкавання нашых вёсак, будаўніцтва станцыі абезжалезвання вады. Важна не толькі прагаласаваць за мяне і маю праграму, але і абараніць свой голас. Таму прыміце ўдзел у назіранні за выбарамі. Ваша хрысціянская дэмакратка Тетяна Шамбалова.